Гэта было немагчымым у тагачаснай заходняй Еўропе. У Еўропе, дзе вырас свабода веравызнання, лічыўся еретычным і мог каштаваць нават жыцця. Але гэта ўнікальная падзея для часоў сярэднявечча спраўдзілася ў нашым гаспадарстве. 16-е стагоддзе становіцца для заходняй Еўропы часам крывавых рэлігійных войнаў. Каталіцкая царква, не выбіраючы сродкаў, змагаецца з пратэстанцкімі ідэямі. Рэлігійныя дыспуты вядуцца з дапамогай зброі, а забойства свайго апанента ўжо даўно не здзіўляе грамадскасць. Але адна падзея ўсё ж прымушае яе перажагнуцца. У ноч на 24 жніўня 1572 года напярэдадні Дня Святого Варфламея ў Парыжы адбылося масавае забойства кальвіністаў. Загінула каля 10 тысячаў чалавек. У наступныя некалькі месяцаў напады на іх адбываліся па ўсёй Францыі. Рэч Паспалітая была той еўрапейскай дзяржавай, дзе, напэўна, з найбольшай увагай і трывогаю сачылі за падзеямі ў Францыі і ў Парыжы. Рэч у тым, што значная частка эліты Вялікага княства Літоўскага, складовай часткі Рэчы Паспалітай, тады была кальвіністамі. І гэта былі не толькі магнаты, але і тысячы шляхцічаў. Апрача таго была і яшчэ адна акалічнасць. Памёр кароль Жыгімонт, кароль і вялікі князь Жыгімонт Аўгуст і прадстаўнік французскай дынастыі Генрых Валуа разглядаўся як самы верагодны кандыдат на вялікакняскі і каралеўскі трон. У студзені 1573 года ў Варшаве распачаўся сойм. На ім шляхта Рэчы Паспалітай мусіла выпрацаваць умовы пагаднення з будучым манархам. І тут ад Мікалая Радзівіла Рудога, падтрыманага Астафеем Валовічам і Павлам Пацам, паступіла прапанова. Каб засцерагчыся ад магчымых рэлігійных войнаў, заканадаўча замацаваць рэлігійную талеранцыю. Хоць ініцыятыва сыходзіла ад магнатаў-кальвіністаў, яна была зацверджана большасцю галасоў удзельнікаў сойма. Пастанова замацоўвала свабоду веравызнання, публічную і прыватную роўнасць прадстаўнікоў усіх хрысціянскіх канфесій. Не выпадкова, што гэту канфедэрацыю завязалі праваслаўныя і пратэстанты, таму што яны бараніліся і не адчувалі подых контрфармацыі, подых наступу каталіцызму. І вось яны з апошніх сілаў, с апошнімі намаганнямі, скажам так, з усплёскам эмоцый стараліся гэта тармазнуць, абараніць, захаваць тую сітуацыю, якая ў Рэчы Паспалітай захоўвалася, яшчэ раней захоўвалася вялікім княствам літоўскім. А пры тым, што ў Рэчы Паспалітай ёсць рознасць вялікая ў веры хрысціянскай, дык клапоцячыся пра тое, каб ніхто з гэтай прычыны нікому шкоды не зрабіў, якую па іншых каралевствах людзі адзін аднаму чыняць, абяцаем сабе і нашчадкам нашым на вечныя часы мір між сабою захаваць. Тэкст акту Варшавскай канфедэрацыі затым цалкам увайшоў у трэці статут Вялікага княства 1588 году. Такім чынам, рэлігійная талерантнасць была замацавана заканадаўча
у нашей державе, а як гэта выглядала вонкі. На пляцах і вуліцах наших гарадоў і мястэчак пераглядаліся православная царква і касцёл. Уніяцкі храм стаяў побач сінагогай, а кальвінскі збор мог суседнічаць з татарскай мячэццю. Гэта вельмі ўражвала заходнееўрапейскіх падарожнікаў, не кажучы ўжо пра маскоўцаў. Не толькі для Рэчы Паспалітай гэтая падзея была надзвычайнай па сваёй важнасці. Упершыню у сусветнай гісторыі быў зацверджаны агульнадзяржаўны прававы акт, што абвяшчаў рэлігійнае раўнапраўе. Гэта без перабольшванняў вялікае дасягненне нашых продкаў. У той час, як тых жа французскіх кальвіністаў магло чакаць смяротнае пакаранне за пратэстанцкае набажэнства, у нашым гаспадарстве юрыдычна гарантавалася рэлігійная цярпімасць. Ужо пазней, не зважаючы на пратэсты каталіцкага духавенства, вялікі князь і кароль Стэфан Баторы пацвердзіць акт Варшаўскай канфедэрацыі. А ягоны тэкст цалкам увойдзе ў новы, трэці статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года. Варшаўская канфедэрацыя, вельмі прыгожая з'ява, з'ява прыгожа тым, што сабраліся людзі бараніць свабоду, свабоду веры, свабоду верацярпімасці. Якраз у 16 стагоддзі завязалася гэта канфедэрацыя, час, калі ў Еўропе ішлі вострыя рэлігійныя канфлікты. Ноч святога Варфоламея ў Францыі, рэлігійныя войны ў Германіі рэзаліся ў Еўропе па рэлігійных матывах. А тут людзі, свабодныя грамадзяне Рэчы Паспалітай, а свабодныя грамадзяне Рэчы Паспалітай маглі быць толькі шляхціцы, яны завязалі канфедэрацыю, якая з'яўляецца аб'яднаннем свабодных грамадзянаў дзеля дасягнення канкрэтных палітычных мэтаў. Іхняй мэтай была абарона свабоды, свабоды веры. Ну, на фоне Еўропы мы можам гэтым ганарыцца, што ў нас людзі свядома за гэта змагаліся. І, на жаль, гэта справа была безнадзейная. Варшаўская канфедэрацыя – гэта вот апошні сплёск такой высокай талерантнасці на палітычным узроўні ў Рэчы Паспалітай. Безумоўна, напружанне паміж праваслаўнымі, каталікамі і пратэстантамі захоўвалася, але пра рэлігійныя войны ў нашым гаспадарстве не магло быць нават гаворкі. Акт Варшаўскай канфедэрацыі – гэта яшчэ адна яркая старонка мінуўшчыны, якой мы можам ганарыцца.